Сябры, вітаю вас на Еўрарадыё, ў студыі Марыя Вайтовіч. У нас у гасцях дарацца Святланы Ціханаўскай па навуцы і адукацыі прафесар Павел Церашковіч. Вітаю вас, спадар Павел. Вітаю вас. Сёння мы гаворым пра тое, што адбываецца ў беларускай адукацыі і навуцы. Ад рэпетыцыйнага ніка, якое цяпер праходзіць у школах і каледжах, да гучнай размовы Лукашэнкі з вучонымі і заяў пра нібыта неэфектыўнасць навукоўца. Разбіраемся, што стаіць за гэтымі ініцыятывамі і як яны ўплываюць на будучыню краіны. Я заклікаю вас быць актыўнымі, падпісвацца на наш YouTube-канал, пісаць нам каментары, пытанні, канешне, калі для вас гэта бяспечна. Пачнем з таго, што цяпер адбываецца непасрэдна ў школах, бо гэта закранае дзесяткі тысяч людзей, так, і моладзі. У беларускіх школах і каледжах пачалі праводзіць рэпетыцыйнае ніка. Гэта нацыянальнае даследаванне якасці адукацыі. Улады заяўляюць пра праверку навыкаў у рэальных сітуацыях, але ўсё больш пытанняў выклікае змест заданняў і іх мэта, нацыянальны контент, абавязковая правільная логіка, акцент на аргументацыю паводле патрэбаў сістэмы. Набліжаецца 2026 год, новы цыкл ніка, і відавочна, што рэжым спрабуе кантраляваць не толькі вучэбны працэс, але і спосаб мыслення вучняў. Спадар Павел, што, на вашу думку, з'яўляецца ўвогуле рэальнай мэтай рэпетыцыйнага ніка? Гэта некі інструмент ацэнкі якасці ці ўсё ж такі інструмент кантролю? Ну, ведаеце, першае, што прыходзіць у галаву, што гэта нагадвае такія кантрольныя зрэзы кампетэнцыі вучняў, якія рэгулярна праводзяць арганізацыя эканамічнага супрацоўніцтва і развіцця. Яны завуцца PISA. І вось такі зрэз першы і апошні раз у Беларусі праходзіў у 2018 годзе. І вось тое, што зараз плануецца, яно нагадвае, некаторыя блокі яны супадаюць з тым, што было ў PISA, а некаторыя блокі яны такія, ну, шчыра кажучы, я больш нідзе не сустракаў, напрыклад, там па фінансавай пісьменнасці. Вось. Другое, што прыходзіць у галаву, што гэтая практыка, яна пазычаная з Расійскай Федэрацыі. Бо сама назва, яна цалкам супадае з тым, што адбываецца там. І з аднаго боку, ну, конечно, такія зрэзы праводзіць трэба, бо яны дэманструюць эфектыўнасць сістэмы адукацыі. А з другога боку, ось тое, што тлумачыцца, там увесь час падкрэсліваецца, што там нацыянальны контент. Ну, добра, вы правядзеце, гэта будзе другое такое выпрабаванне, да? Першае было ў 23 годзе. Можна будзе параўнаць з тым, што было раней, стала лепей ці стала горш. Вось. Але калі гэта міжнароднае такое практыкаванне, то можна вызначыць, у якім месцы знаходзіцца сістэма адукацыі. Ці ёсць яна самая лепшая ў свеце, як нам вось увесь час спрабавалі тлумачыць, ці ўсё ж такі ёсць пытанні. А вось у дадзеным выпадку, калі гэта выключна нацыянальны контекст, то ўвогуле незразумела, вось які сэнс, з чым параўноўваць. І вось глядзіце, да таго, як праходзіла PISA, і ад таго, ну, вось, ну, улады яны не хацелі яго праводзіць страшэнна. Але, ну, гэта было ў часы, калі краіна ўступіла ў балонскі працэс, і гэта неяк было сугучна, ўсё ж такі пайшлі. Вынікі былі недрэнныя, то бок аказалася, што Беларусь, она недзе там у сярэдзіне спіса 77 краін, але гэта далёка не тое, пра што казала прапаганда. Вось. Ну і там шмат іншых выявілася праблем, у тым ліку, вось што здзівіла, што у Беларусі, не гледзячы вось на дэкларацыю, што гэта сацыяльная дзяржава, высветлілася, што магчымасці адукацыйныя, яны вельмі моцна адрозніваюцца
паміж вялікімі гарадамі і малымі, паміж гарадамі і вясковай мясцовасцю. І гэта просто был нават не то, што здзіўляла, гэта быў шок. Вось. Ну вот гэта калі параўноўваць спісы. І вось яшчэ раз, добра, што гэта праводзіцца, гэта дапаможа вось прааналізаваць, як працуе сістэма адукацыі, але вось тое, што ўсё заточана на нацыянальны контент, ну, гэта зноў жа такі ізаляцыя ад усяго свету. Вось, дарэчы, я таксама звярнула ўвагу так на гэты нацыянальны контент, што ну вось увесь час гэта акцэнтуецца проста. Як вы ўсё ж такі разумееце гэтую фармулёўку? Гэта проста ўсё ж такі пра мясцовы матэрыял ці пра нейкую ідэалагічную адпрацоўку? Ну, я не глядзеў самі пытанні, а вось тое, што прыводзіцца, тое, што цытуецца, но я там не ўбачыў чагосьці ідэалагічнага. Ну, напрыклад, заданне там падлічыць, наколькі павялічылася плошча, занятая лесам на тэрыторыі Беларусі. Ну, абсалютна такое нармальнае пытанне. Так што трэба, ну, вось, калі былі на руках усе гэтыя пытанні, можна было пааналізаваць, але мне такое ўражанне, што ўсё ж такі ідэалогіі там, дзякуй Богу, пакуль што няма. Я яшчэ звярнула ўвагу на тое, што шмат заданняў адкрытага тыпу, так, дзе трэба аргументаваць сваю ну, нейкую там пазіцыю, адказ. Але ці ёсць вось у гэтай сучаснай школе прастора для свабоднай аргументацыі, калі адказ усё роўна мусіць быць ну, ідэалагічна правільны. І ўвогуле ці не нашкодзяць такія вось пытанні і адказы самае галоўнае на іх тым людзям, якія ўдзельнічаюць у гэтым іспыце? Ну, я не думаю, што для вучняў будуць там нейкія наступствы, але вось нават па тых вось размовах, якія агучаны у афіцыйных медыа, вучні пішуць, што яны далёка не зусім змаглі сябе даць рады. І пэўныя заданні былі складаныя, у тым ліку, вось калі трэба было прыводзіць сваю аргументацыю. Ну і яшчэ там адзін момант вось, мяне зачапіла. Там у адной школе сказалі, што вось яны з пачатку года ведалі, што ў іх это будзе праводзіцца, і яны да гэтага рыхтаваліся. І, дарэчы, вось калі праводзілі пісу, там таксама вось прасочвалася інфармацыя, што былі адобраныя асобныя там групы і з імі працавалі, каб на пісе ўсё добра выглядала. Вот такое ёсць. Прадставіць інфармацыю лепш, чым яна ёсць на самай справе. Як вы лічыце, вось такія тэсты, яны як могуць увогуле паўплываць на нашу сістэму адукацыі? Так? Гэта нейкая чарговая ўсё ж такі кампанія там ідэалагічная ці што, ці гэта ўсё ж такі глыбейшы працэс, і, ну, які накіраваны на перабудову увогуле гэтай сістэмы? Ну, мне здаецца, ўсё ж такі гэта пэўны працэс мадэрнізацыі. І тое, што гэта нагадвае пісу, ну, яно пра гэта сведчыць. То гэта вось такія дадатковыя інструменты, ну, яны характэрныя для сучасных сістэм адукацыі не толькі ў Беларусі, у другіх краінах. Так што мне падаецца, што гэта вось перадусім такая мадэрнізацыя. Дзякуй вялікі. Пакуль у школах вучняў вучаць правільна адказваць, Лукашенко разважае пра непрадукцыйнасць вучоных нашых. Зусім нядаўна была вялікая нарада, сустрэча Лукашэнкі нашых навукоўцаў, так, дзе Лукашенко звяртаўся да іх такімі словамі, як «ты мерзавец», «абнаглелі» і «зажрались». Ну, ён як бы гэта ўжо не здзіўляе за шмат гадоў, і нават не будзем разважаць, чаму кіраўнік дзяржавы вось дазваляе сабе такія выказванні, так. Я б хацела проста паразмаўляць пра гэтую сустрэчу, пра ўвогуле, чаму менавіта раптам ён вось узяўся за навукоўцаў, і што вы заўважылі цікавага вось падчас гэтай сустрэчы? Ну, я не думаю, што гэта было раптам. Хутчэй за ўсё,
гэта планавалася загадзя, ну і ўвогуле такія вялікія мерапрыемствы, яны там рыхтуюцца, напэўна, некалькі месяцаў ці нават і болей. І у меня такое ўражанне, што вось калі гэта планавалася, то была адна задумка, вось нейкім чынам сапраўды стымуляваць развіццё навукі, а калі ўжо дашлі да самой размовы, то папросту высветлілася, што у сістэмы і перадусім у Лукашэнкі папросту няма рэсурсаў. Дакладней, няма грошаў. І вось тое, што гучала, асабліва там пра статус навукоўца, што заробак гэты статус не падвысіць, што вы павінны там самастойна чагосьці дамагчыся, а потым, можа быць, мы вам яшчэ заплацім. І вось вакол гэтай тэмы яно ўсё круціцца, і проста зразумела, што грошаў няма. Няма катастрафічна. І зразумела, што навука яна ніколі для Лукашэнкі не была прыярытэтам. Гэта бачна по таму, колькі дзяржаўных грошаў выдаткоўваецца на развіццё навукі. Ну а тут просто сорвало, таму што былі пэўныя захады з боку Акадэміі навук про тое, што сітуацыя з заробкамі яна просто катастрафічная. І тое, што гэта ўжо давняя тэндэнцыя, гэта не першае дзесяцігоддзе, што туда не ідзе моладзь. Што Акадэмія навук, гэта Акадэмія пенсіянераў. Гэта абсолютно так відавочна. І моладзь туда не ідзе, таму што няма ніякіх перспектыў. Я памятаю, даўна гэта было яшчэ да ковідных часоў, калі яшчэ у Мінску працаваў Белсад, і была такая вялікая размова пра размеркаванне, і меня здзівіла гісторыя маладога чалавека, які скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт, якога размеркавалі ў Акадэмію навук. Ведаеце, калі я скончыў БДУ, у меня была просто мара трапіць у акадэмію, аспірантуру, там, і гэтак далей. А тут чалавек заплаціў дзяржаве некалькі тысяч $, толькі за тое, каб у Акадэміі навук не працаваць. І гэта паказчык, што моладзь туды ўжо даўна не ідзе, не гледзячы нават на тое, што там падвысілі стыпендыю аспірантам. І вельмі часта бывае, што аспіранцкая стыпендыя, яна большая за заробкі навукоўцаў пасля таго, як яны аспірантуру скончылі. Там ужо амаль кадраў не засталося. А не засталося таму, што на навуку не выдаткоўвалі грошы. І вось тое, што робіцца з фінансаваннем навукі, это просто суцэльная катастрофа. Вось наконт гэтага я заўважыла таксама, што Лукашенко заявіў, назначылі маладых учёных ректарамі, правялі маніторинг, результаты неўцешительныя. Ці можна ўвогуле казаць пра аб'ектыўнасць любога маніторынгу ў сістэме, дзе усе прызначэнні яны збольшага палітычныя, а навуковыя кіраўнікі існуюць у рэжыме пастаяннага страху страціць сваю пасаду. Так што тут першасная непрафесійнасць кадраў ці ўвогуле немагчымасць прафесійнасці ў аўтарытарнай мадэлі такой? Тут гэта проста сведчанне таго, што б ён там не рабіў, усё роўно ён не можа ўсіх кантраляваць. І ён жа двойчы ўздымаў гэтую гаворку пра неўдзячных маладых рэктараў. Шчыра кажучы, я не ведаю, хто там у нас такі малады. І другі раз там уже гаворка шла пра праслушку, і пра тое, што хтосьці там спазняецца на 2 гадзіны на сход навукоўцаў і выкладчыкаў. А вось першы раз, калі ён узгадаў, гаворка шла пра другое,
што ў прыватных размовах гэтыя рэктары кажуць пра тую катастрафічную сітуацыю, якая склалася і ў сферы навуковых даследаванняў, і ў сфере адукацыі, і пра тое, што на захадзе вось гэта ўсё працуе значна лепей. Вось з гэтай нагоды і было яго такое моцнае абурэнне. Дзякую яшчэ. Ён абурыўся, што адзін з рэктараў нібыта сказаў: «Да какая у нас наука? Нет у нас ни науки, ни образования». Наколькі такія выказванні, нават калі яны гучаць у закрытым нейкім фармаце, адлюстроўваюць рэальны настрой і у такой вось энергетычна залежнай, так і дэфінансаванай навуковай супольнасці, так? Гэта крыўда адной асобы ці ўсё ж такі гэта сістэмны такі крык? Ну, вось паглядзіце, тут як ацэньваць узровень развіцця навукі. Ёсць міжнародныя крытэрыі, ёсць міжнародныя рэйтынгі. Гэта колькасць публікацый у прызнаных, аўтарытэтных навуковых выданнях па краінах і агульная колькасць і колькасць на душу насельніцтва. І вось у агульным заліку Беларусь там дзесьці на кранцы шостага дзесятку, і Беларусь па колькасці навуковых публікацый апярэджвае такія краіны, як Мака, там яна зусім маленькая, залежная ад Китая тэрыторыя, і такія краіны, як Непал, якая ўвогуле лічыцца краінай трэцяга свету. Калі пералічыць на душу насельніцтва, то нас апярэджвае Коста-Рыка. І калі параўнаць з суседзямі Беларусі, то у Польшы, Літве, Латвіі колькасць навуковых публікацый на душу насельніцтва у 5 разоў болей, а ў Эстоніі у 10 разоў. І вось гэта паказчык, што на самой справе сітуацыя з навуковымі даследаваннямі яна папросту катастрафічная. Інакш гэта не скажаш. Ну і чаму гэта адбываецца? Зноў жа такі вось міжнародныя рэйтынгі, яны вельмі добра гэта дэманструюць. Ёсць такі глобальны індекс ведаў, гэта так званы кампазітны індекс, які складаецца з дзесяткаў паказчыкаў. І у гэтым індексе становішча Беларусі ў цэлым па навуковым даследаванні такое дрэннае, 66-е месца пасля Паўночнай Македоніі, і наперадзе мы апярэдзілі Бацвану. Але там ёсць такія паказчыкі, вось якасць асяроддзя, спрыяльнасць асяроддзя сацыяльнага, палітычнага, эканамічнага для навуковых даследаванняў. Высвятляецца, што мы там вельмі далёка у канцы і на ўзроўні Танзаніі. А калі ўзяць якасць кіраўніцтва, то гэта ўвогуле там са 141 краіны, якія вось былі ў рэйтынгу, 131 месца, і наперадзе нас Гвінея. І вось у чым справа. І зразумела, што на гэта ўплывала тое, што нават у Савецкім Саюзе выбіралі кіраўніка Акадэміі навук, акадэмікі выбіралі, членкоры. Вось Лукашенко гэта змяніў, ён прызначае. І там з'яўляюцца людзі, які іх адносіны да навукі абсалютна ніякія. Тоже Мясніковіч і Каранік, якія яны навукоўцы, якія яны акадэмікі. І сярод акадэмікаў таксама ёсць такі акадэмік Гусакоў, які пэўны час быў кіраўніком Акадэміі навук, які нават не засвоіў у 21 стагоддзі кампутар. І з гэтага ён зрабіў ідэалогію, што і не трэба нам вось гэтых заходніх рэчаў. Сапраўдны навуковец, ён як Ламаносаў павінен
вось рукой пісаць свае тэксты на паперы. Гэта ж ўлада ему падначальваюцца, і ну, вось мне распавядалі, што дырэктары інстытутаў яны ад рукі справаздачы пісалі па 40 по 50 сторонак. І той, хто пісаў ад рукі, вось ён быў узнагароджаны прэміяй, вось кіраўнік акадэміі быў задаволены. Вось такія кіраўнікі. Як гэта ўвогуле можа быць? Ну і самае галоўнае, вось гэтая сістэма, калі акадэмія навук это такое міністэрства навукі, да? І завод по вытворчасці навукі. Ну, тыя краіны, якія з'яўляюцца лідарамі, там увогуле такой установы можа не быць. А калі ёсць, ну вось, напрыклад, я ў свой час выступал у брытанскай каралеўскай акадэміі навук, гэта клуб навукоўцаў, просто место, дзе яны збіраюцца, ось, дзе праводзяцца дыскусіі, дзе даюць узнагароды за навуковую актыўнасць. Все. Ось, сёння навука яно робіцца зусім інакш. Гэта, каб навука працавала, патрэбны навукова-тэхналагічны кластер, у якім галоўную ролю адыгрываюць універсітэты. Таму што вось там, дзе навука ствараецца, галоўнае месца навукі не акадэміі навук, не гэтыя інстытуты застойлыя, спарахнелыя, а гэта універсітэты. І навуковец ён павінен выкладаць. А ў нас атрымліваецца так, што вось навука яна нібыта у акадэміі навук, а у універсітэтах навукай амаль ніхто не займаецца. Міністр адукацыі, ён неяк пахваліўся ў мінулым годзе, он сказал, у меня 30% выкладчиков займаются наукой. Нават не подумал, что он сказал. Это значит, 70% яны наукой не займаются. Калі яны не займаются наукой, нема чаго рабіць в універсітэце. Вось навука яна ствараецца ў універсітэтах, калі ідзе спалучэнне, і калі студэнт ён атрымлівае самае новае, што ось у навукі адбылося. То бок павінны быць універсітэты, павінны быць лабараторыі, павінны быць карпорацыі, бізнес, які ўсё гэта падтрымліваюць. Патрэбна інфраструктура інфармацыйная, фінансавая, лагістычная і гэтак далей. І вось тады ўтвараецца штосьці падобнае на сіліконавую даліну, як у Злучаных Штатах, ці там сіліконавая вадзя, сіліконавая пустыня у Ізраілі, гэтак далей, гэтак далей. Вось так робіцца навука. А інакш нічога не будзе. Ну і, конечно, вось грошы, гэта вельмі істотна. Я просто знайшоў у звестках Дзяржкамстата, колькі ідзе на навуку. І вось атрымалася, я просто пералічыў по курсу на мінулы год 420 мільёнаў даляраў. Гэта ну, зусім не тое, пра што можа ісці ўвогуле гаворка, таму што, ну, вось я прывяду такі прыклад. У Германіі ёсць Геттынгенскі універсітэт. Ён адзін з лепшых. У Германіі і ў свеце вельмі каціруецца. Бюджэт аднаго універсітэта 1 мільярд 485 мільёнаў. То есть, ну, один універсітэт, і тут уся краіна. І далей паглядзіце, высвятляецца, гэта зноў жа такі дадзеныя Дзяржкамстату, што толькі 30% дае дзяржава на навуку. Вось меня гэта здзівіла. А 70% гэта тое, што дае прыватны бізнес. Вось так у нас працуе. І што застаецца? Застаецца 120 мільёнаў. Што за гэтыя грошы можна зрабіць? Ну нічога абсалютна. Ну, поўны нуль. І калі там хтосьці паабяцаў Лукашэнку, што за гэтыя грошы зробіць электрамабіль, да серьезно. Это просто анекдот. І, дарэчы, вось пасля гэтай нарады з'явілася інфармацыя, што камітэт дзяржкантролю, вось, ён там заняўся уже гэтай справай, куды пашлі грошы на электрамабіль. Ну і там фігурыруе тое, што яны там разышліся дзесьці, меня абсолютно не здзівіла. А тое, што гаворка ідзе там 20 тысяч беларускіх рублей, там 50 тысяч беларускіх. Вы што, за гэтыя грошы зробіце электрамабіль? Ці там хтосьці яму ў Віцебску абяцаў вакцыну ад ковіда.
за гэтыя грошы вы глядзіце просто у сусветнай фармакалогіі, каб зрабіць новае лекарство патрэбны $1 мільярд і 12 гадоў на гэта выдаткаў. Мільярд 200 мільёнаў. А калі вось тэрмінова трэба, калі вось была патрэбная ад ковіда вакцына, то Pfizer, які зрабіў паспяховую вакцыну, і Бінатех, іх партнёр у Германіі, яны ўклалі $2,5 мільярды. Дзе такія грошы ў Беларусі? Зноў жа такі, я тут скажу, просто развялі Лукашенко, бо гэтым нічога не разумее. Яму абяцалі, хто мог увогуле у гэтае паверыць. Вось у чым сітуацыя, што просто туды не даюць грошы. І рыторыка гэтая дзіўная, што вось вы станьце там сусветна вядомым навукоўцам, ці хаця б там вось у Беларусі, а тады, можа, я тебе заплачу. Даруйце, это ўсё роўна, што вось даіць карову і абяцаць, што вось дам тебе паесці, калі даш добрае малако. А не будзе добрага малака, то ўвогуле нічога не... трэба ж спачатку карову пакарміць, а потым уже атрымліваць малако. Гаспадар Павел, слухайце, так, а сам вось, выбачайце, што перабіла, так, сам Лукашенко, ён разумее, як вы лічыце, тое, што трэба укласціся у навуку, каб былі нейкія рэзультаты. Ці яму здаецца, калі ён бачыць гэтыя $мільёны, там трошкі больш за 1, а можа і менш, яму кажется і здаецца, што гэта велічэзныя грошы і ўвогуле вось ён... Мне здаецца, ён абсалютна не разумее, як працуе гэтая сфера. Абсалютна. І вось шчыра кажучы, я вось спрабаваў параўнаць вось іншыя галіны эканомікі, напэўна, вось калі разглядаць навуку як галіну эканомікі, то самыя вялікія разбуральныя наступствы яго умешальства былі менавіта ў навуку. Таму што, все, ён ее забіў. Самымі простымі забіў навуку і все. І дарэчы, у савецкай Беларусі навука была. Якая она там была, сусветнага ўзроўня, несусветнага, былі дасягнення значныя. І вось все гэтыя дасягнення просто, все, іх на сметнік выкінули. Зараз няма навукі. І навука гэта же не толькі там заробкі навукоўцаў, хаця гэта таксама вельмі значная. І все ж таки у Савецкім Саюзе палітычныя лідары яны разумелі, што навукоўцу трэба заплаціць, выкладчыку трэба заплаціць. Я вас абсолютно дакладна ведаю, у 70-х годах рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта атрымліваў 1100 рублёў заробак у месяц. Даруйце, машина каштавала 5000. За 6000 можна было набыць аднапакаёўку кааператыўна. Я ведаю, што Машэров атрымліваў там 200-400 рублёў заробак. Суадносіна, так? Прафесор 500-600, дацэнт 250-300. Зараз такія заробкі ёсць, іх і блізка няма. Але заробкі гэта не галоўныя. Галоўнае гэта абсталяванне, расходныя матэрыялы. На гэта ж уже десяткамі гадоў ніякіх грошаў не выдзяляюць. І навукоўцы, вось ёсць інтэрв'ю з імі, нават мэбля, якая засталася з савецкіх часоў, гэта ўжо такі антыкварыят, рарытэт. Нічога не памянялася. Які можа быць вынік? Ён кажа, вось вы мне дайте вынік, я вам заплачу. А які можа быць вынік, калі на гэта няма грошаў? Улады разбурылі, можна так сказаць, магістратуру, потому вось як мы з вами трошки уже празмаўлялі, і цяпер вось накіравалі сваю увагу яшчэ больш на навуку, нібыта накіравалі, там я б сказала, што больш, не ведаю, адчыталі. Вось, як вы бачыце ўвогуле доўгатэрміновыя наступствы такіх рашэнняў і такой палітыкі, так, для краіны? Глядзіце, і так вось, ёсць такі індыкатар, колькі дзяржава
выдатковая на навуку ад валавога ўнутранага прадукту. У Беларусі гэта 0,5%. У пачатку нулевых гадоў было ў 2 разы болей. Сённяшні ўзровень сярэднесусветны, гэта сусветны банк дае, 2,5% ад валавога ўнутранага прадукта ідзе на навуку. У Швецыі каля 5, а лідар па выдатках на навуку Ізраіль, там 6,5%. Там навука развіваецца. А тут яна папросту знікне. І ведаеце, гэта было яшчэ, калі я был у Мінску, і дзесьці ў канцы нулевых гадоў размаўляў со спецыялістамі у галіне, у тым ліку там электронікі, не інфарматыкі. Інфарматыка, ладно, тут можна вельмі хутка пэўнага ўзроўню дамагчыся, а там электроніка і гэтак далей. І доктар навук кажа, вы ведаеце, мы хутка нават не зможам зразумець, што яны там вынаходзяць. Сутнасць адставання. І гэта вельмі сумныя наступствы. Гэта не толькі для навукі, не толькі для навукоўцаў, для ўсёй краіны. Вось у чым справа. Дзякуй вялікі. Пытанне з чату. Вожык Патрыёт пытаецца. Асабіста для вас пытанне спадар Павел. Знаёмы, да. Так, ці не думалі вы стварыць нейкі кароткі навучальны курс ці лекцыю на базе тых дакументаў па савецкіх рэпрэсіях, якія цяпер мае Белпол? Той перыяд нібы выпадае, а рэжым настойліва ўсё спісвае на немцаў. Я не зусім зразумеў, пра якія тут рэпрэсіі ідзе гаворка. Пра які перыяд. Ну, я думаю, што спадар слухач наш, Вожык Патрыёт, можа удакладніць. І мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы, так. Пра якую інфармацыю, да, тут трэба удакладняць. Так. І таксама пытанне з чату. Калі мы бярэм цяперашні стан навукі, то колькі патрэбна часу, як вы лічыце, проста каб аднавіць кадры? Ой, гэта цяжкае пытанне, таму што навука яна пачынаецца на самой справе там не з аспірантуры, дактарантуры, яна пачынаецца літаральна з першага класа. Пакуль яшчэ можна сказаць, што сістэма адукацыі не лепшым чынам, але асабліва там пачатковая сярэдняя адукацыя, яна яшчэ працуе. І, дарэчы, у гэтым рэйтынгу, глобальным рэйтынгу ведаў па адукацыю Беларусі там такі недрэнныя паказчыкі. Гэта дае надзею, што ўсё ж такі магчымасці яшчэ ёсць, але каб дасягнуць пэўнага ўзроўня будзе патрэбна, я думаю, 10, 15, 20 гадоў, не меней. Просто трэба паглядзець, якія накірункі яшчэ засталіся жывымі, якія даюць адпаведныя вынікі у суадносінах сусветнымі. Я просто нагадаю, па рэйтынгах універсітэтаў, у шанхайскім рэйтынгу беларускі дзяржаўны універсітэт па фізічнай тэматыкі, ён мае дастаткова добры рэйтынг паміж 4-й і 5-й сотні. Гэта наступства таго, што, скажем такі, сайд-эфект пабудовы атамнай станцыі, і калі ее будавалі, то рыхтавалі персанал, і у гэта сапраўды укладалі грошы, все ж таки разумелі, што тут вялікая небяспека. Магчыма, тут штосьці яшчэ ёсць. Я думаю, захаваліся яшчэ традыцыі матэматычнай школы беларускай, і гэта можа быць такім лакаматывам развіцця навукі. Тут трэба глядзець, таму што у цэлым, конечно, сітуацыя катастрафічная. Дзякуй вялікі. Такі несуцішальныя ў нас высновы.
Вожык патрыёт удакладніў, былі же рэпрэсіі ў Беларусі. Гэта савецкі перыяд. Белпол атрымаў закрытыя дадзеныя ад савецкіх часоў. Яны маюць архіў. Нават шукалі магчымасці неяк сістэмазаваць вось гэтае. Так? І вось вожык патрыёт пытаецца, ці не хацелі б вы правесці нейкую лекцыю, ці нейкі курс запісаць вось на аснове гэтых матэрыялаў. Ну, і я, шчыра кажучы, гэта не зусім моя тэма, савецкія рэпрэсіі. У нас ёсць добрыя спецыялісты, якія гэтым займаюцца уже не першы дзесятак гадоў, таму я думаю, было б лагічна, каб менавіта яны гэтым заняліся. Дзякуй вялікі. Вось пытанне, дарэчы, асабіста ўжо ад мяне, такое чалавечае, я думаю, якое цікава ўсім. Штучная інтэлігенцыя, штучны інтэлект і школа, і універсітэты. Наколькі гэта дапамога вучням і студэнтам, ці ўсё ж такі мы там, не ведаю, самі сабе разбураем сёння? Ведаеце, на маю думку, трэба яшчэ ўсё ж такі пачакаць. Таму што у 21 стагоддзі вельмі часта з'яўляюцца такія надзеі на тэхналагічныя дасягнення, якія вось радыкальна зменяць свет, а потым высвятляецца, што яны не працуюць увогуле. Вось, ці яны пачнуць працаваць вельмі не хутка, і фактычна вынікаў няма. Я просто прывяду такі прыклад, і яшчэ вось там у пачатку 10-х гадоў шмат якія карпарацыі аўтамабільныя укладалі неверагодныя грошы у тое, каб стварыць аўтамабілі з аўтапілотам. І былі прагнозы такія, асабліва там па Злучаным Штатам Амерыкі, што сотні тысяч людзей яны страцяць сваю працу, гэта кіроўцы, вось, гэта той, хто там абслугоўвае аўтамабілі, гэта гатэлі там на аўтатрасах і гэтак далей. І што? І нічога пакуль не адбылося. І калі гэта будзе, таксама невядома. Ці яшчэ такі прыклад, у 2012 годзе Федэратыўная Рэспубліка Германія абвясціла нацыянальную праграму стварэння індустрыі 4.0. Гэта вось эканоміка новага тыпу, якая вось заснаваная на спалучэнні індустрыі і з кампутарамі там, і вось з'явіліся ўсе гэтыя разумныя дамы і гэтак далей, гэтак далей. Ну, вось я пражыў полгода ў Германіі, шчыра кажучы. Я не ўбачыў наступстваў гэтай рэвалюцыі. І вось глядзіце, гады 2-3 назад было такое захапленне штучным інтэлектам і адначасова страх такі, што ну вось зараз то ўжо пачне працаваць і страціць працу, і казалі і пра выкладчыкаў, і пра юрыстаў, і пра журналістаў, дарэчы, і што? Гэта адбылося? Не адбылося. І вось рэальны ўплыў штучнага інтэлекта на дзейнасць чалавека пакуль яшчэ, шчыра кажучы, вельмі абмежаваны. І бачна, што гэта не замена чалавеку, гэта можа быць добры дапаможнік, а можа быць і не менш добры шкоднік, бо гэта адвучае чалавека ад крэатыўнай працы. Вось у чым справа. І асабліва в універсітэтах зараз ідуць пошукі таго, каб наладзіць кантроль ведаў студэнтаў, каб яны не маглі скарыстацца штучным інтэлектам. А ці магчыма такое? Вось я таксама пераймаюся праз тое, што я разумею, што студэнтам лягчэй. Я за ўсіх вельмі радая. Але я памятаю, што калі я вучылася ва ўніверсітэце, вы і ўсе мы, так, мы
гадзінамі сядзелі ў бібліятэцы над адной кніжкай, таму што кніг не хапала, я памятаю, рабілі гэтыя хатнія заданні, рыхтаваліся да практычных заняткаў і вельмі шмат часу на гэта сходзіла, так, але ў галаве нешта засталося. Што застанецца ў галаве у людзей, якія адказ на кожнае пытанне сёння шукаюць у штучнай інтэлігенцыі, увогуле навошта тады адукацыя вышэйшая. Вось. Ці можа ўжо нехта прыдумаў, ці вы вывучалі гэтае пытанне, можа ўжо ёсць нейкія ідэі, як кантраляваць, я не ведаю, што рабіць з гэтым. Усё вельмі проста, вусны іспыт. Без тэлефона. І всё. І там усё бачна. Хаця, ведаеце, есть такі класічны прыклад, гэта вось поспех сярэдняй адукацыі, асабліва ў Фінляндіі, і у тым ліку тое, што там не ставят адзнакі. І вот, дарэчы, это вось прапісу, менавіта калі сталі праводзіць гэтыя зрэзы, высветлілася, што фінская сістэма адукацыі школьнай, яна адна з самых лепшых у свеце. І да фінаў сразу пачалі ездзіць там з Германіі, якая аказалася не самай лепшай, са Злучаных Штатаў Амерыкі. І настаўнікі былі ў шоку, яны пыталіся фінаў, як у вас увогуле працуе школа, калі вы не ставіце адзнакі вучням? А фінскі настаўнік адказаў, добры настаўнік і без адзнакаў ведае, як вучань займаецца. Вось і ўсё. Але я кажу, што класічная форма іспытаў — гэта вусны іспыт, і там ніякія Джэміні, чаты GPT, капілоты, яны не дапамогуць. Усё будзе бачным. Так што, вось, да, я разумею, што гэта архаічная тэхналогія, яна патрабуе шмат часу, вось, але яна пакажа, чаго чалавек дамогся. Каб падсумаваць нашу размову з вами, задам яшчэ одно пытанне. Так, я ведаю, што у вас не шмат часу. Ці ёсць у сённяшніх беларускіх навукоўцаў рэальная магчымасць уплываць на прыняцце рашэнняў унутры сістэмы, і ці яны ператварыліся ўсё ж такі ў статыстаў пры ўладным такім спектаклі? Я баюся, што няма. Вось адзінае, усе гэтыя тупанне нагамі Лукашэнкі, так, што вы самі павінны себе статус здабываць, там все ж таки прогучала такая фраза, што вось, каб там у пачатку наступнага года ў студзені былі пакладзены прапановы. Вось паглядзім, што там будуць за прапановы. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Нагадаю, што ў нас у эфіры быў дарадца Святланы Ціханаўскай па навуцы і адукацыі Павел Церашковіч. Дзякуй вам, што знайшлі час. У студыі для вас працавала. Дзякуй вам вялікім, дзякуй гледачам і да пабачэння. Я Марыся Вайтовіч, заставайцеся на Еўрарадыё.